Прыгавор па беспрэцэдэнтнай крымінальнай справе за здзек над дзяржаўным сцягам Беларусі вынесены ў Віцебску. 45-гадоваму мужчыне прысудзілі штраф у 1800 рублёў. Падчас майскіх святаў ён сарваў дзяржаўны сцяг Беларусі з фасада магазина, парваў яго. Мужчына знаходзіўся ў стане алкагольнага ап'янення. Да праваахоўнікаў звярнулася адміністрацыя магазина. Зламысніка затрымалі праз 2 тыдні дзякуючы запісам камер відэаназірання. На іх, дарэчы, выразна бачна, як безуважна паводзіць сябе мінакі. Яны абыяква праходзяць міма дзяржаўнага сімвала краіны, які нейкі час ляжыць на зямлі. Ніхто не спрабуе падняць сцяг, пакуль сам правапарушальнік не вяртаецца, каб забраць палотнішча. Суд принял решение о назначении обвиняемого наказания в виде штрафа в размере 100 базовых величин, но учел то, что обвиняемый находился под стражей в течение 2 суток и снизил ему наказание до 80 базовых величин. Все граждане Республики Беларусь, а также находящиеся на ее территории иностранные граждане, лица без гражданства, обязаны уважительно относиться к государственным символам Республики Беларусь. Любые умышленные действия, указывающие на пренебрежительное отношение к государственным символам Республики Беларусь, влекут к наступлению уголовной ответственности. Любыя наўмысныя зневажальныя дзеянні ў адносінах герба, гімна або сцяга краіны расцэньваюцца як злачынства. Санкцыі па дадзеным артыкуле прадугледжваюць арышт, грамадскія або выпраўленчыя работы, штраф ці нават абмежаванне волі тэрмінам да 1 года.